Прыйдзі, мы Цябе чакаем. Прыйдзі, так як новага дня святло, клічам прыйдзі, і няхай будзе радасць Духа Святога Твайго. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Пан з вамі. І з Духам Тваім. У Касцёле сёння ўспамінаем святую Тэрэзу ад Дзіцятка Езуса, панну і доктара Касцёла. Будзем прасіць па прыкладу яе, так як яна шукала Бога, каб мы таксама шукалі свайго паклікання. Нашла яго нідзе індзей, як у тым самым, што павінен кожны хрысціянін адчыняць і чытаць у Святым Пісанні, дакладна ў 12 і 13 раздзеле першага паслання апостала Паўла да Карынцянам. Сапраўдная любоў, якая дадзена Богам, каб яна была ў нас і каб мы ўмелі гэтай любоўю дзяліцца. Бо калі ёсць любоў, ёсць штосьці, то ёсць чым дзяліцца. Няма нічога, пустата, то з пустога нават Саламон нічога не лье. Гэту святую імшу праз заступніцтва святога Арханёла Міхала спрабую ва ўсіх інтэнцыях, якія былі прадстаўленыя добраму і міласэрнаму Богу. Перапросім за ўсе нашы грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму І вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне, да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Божа наш Ойча, Ты адчыняеш брамы свайго валадарства малым і пакорным. Учыні, каб мы з даверам ішлі па шляхам святой Тэрэзы і праз яе заступніцтва дасягнулі вечнай славы. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі прарока Ісаіі. Радуйцеся разам з Ерузалемам і весяліцеся ў ім усе, хто любіць яго. Радасна весяліцеся разам з ім усе, хто плакаў над ім, каб вы насыціліся ўдосталь ягоным суцяшэннем, каб вы карміліся і перапаўняліся асалодай ягонай славы. Бо так кажа Пан: вось я скірую да яго спакой, як раку, і хвалу народаў, як паўнаводны паток. Вас будуць карміць і насіць на руках, і на каленях будуць песціць вас. Як кагосьці суцяшае маці, так я буду суцяшаць вас. І атрымаеце суцяшэнне вы ў Ерузалеме. Убачыце, і ўсцешыцца вашае сэрца, і косці вашы расквітнеюць, як трава, і адкрыецца рука Пана слугам ягоным. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Сцеражы душу маю, Тваім спакоі, Пане. Сцеражы душу маю, Тваім спакоі, Пане. сэрца не ганарыцца, і не ўзнімаюцца мае вочы. Я не ганяўся за вялікім і тым, што недасяжна для мяне. Сцеражы душу маю, Тваім спакоі, Пане. Але суцяшаў і супакойваў маю душу, як немаўля, аднятае ад грудзей сваёй маці. Душа мая ва мне, як аднятае немаўля. Няхай Ізраіль спадзяецца на Пана, адгэтуль і навекі. Сцеражы душу маю, Тваім спакоі, Пане. Алілуя, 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 Алілуя. Благаслаўлёны Ты, Ойча, Пан неба і зямлі, што таямніцу ўладарства Ты адкрыў дзецям. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Мацвея. Хвала Табе. У тую гадзіну вучні падышлі да Езуса, кажучы: «Дык хто ж большы ў Валадарстве Нябесным?» Тады Езус паклікаў дзіця і паставіў яго сярод іх, кажучы: «Сапраўды кажу вам, калі не навернецеся і не станеце як дзеці, не ўвойдзеце ў Валадарства Нябеснае. Таму кожны, хто прынізіць сябе, як дзіця гэтае, той будзе большым у Валадарстве Нябесным. І калі хто прымае адно такое дзіця ў імя Маё, той Мяне прымае». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Сёння ў першым чытанні прачыталі дакладна: «Радуйцеся разам з Ерузалемам, весяліцеся ў ім усе, хто любіць яго». Вось сэнс радасці і сэнс быцця хрысціянінам. Азначае тое, што Езус Хрыстос неаднакротна, калі яго запытаюць, якая найважнейшая запаведзь? Вось тут шмат навучаеш, шмат што гаворыш, якая найважнейшая запаведзь? Вось пытанне ставіць трэба, на што гэтыя людзі глядзелі, калі пытаюць, якая найважнейшая запаведзь? Бо Езус яе не гаворыць, а Езус яе выконвае. Езус выконвае, калі дае аздараўленне, калі пацяшае, калі уваскрашае, калі пацяшае слабых, калі паднімае упадных, альбо адпушчае грахі. Не толькі што гаворыць «любі», але таксама паказвае, у які спосаб чалавек павінен любіць. Мы сёння вельмі часта звяртаем сапраўды на самых сябе, якая ў нас цяжкасць, якая ў нас праблема, якая ў нас хвароба, якія ў нас перашкоды, што ў нас не так, што ў нас усё ідзе яксьці наперакасяк. І гэта што называецца любоў чаго? Альбо чаго мы шукаем ад Пана Бога, чаго мы хочам? Сёння у разважанні перад першай таямніцай ружанца святога мы пачулі такія словы: калі чуеш, што табе цяжка, то не шукай Сымона з Цырэны, які б памог табе несці крыж, альбо якому ты мог бы вышваліцца, а будзь сам гэтым Сымонам з Цырэны, кірэнейчыкам, які памагае несці крыж Езусу Хрысту. Чаму бо Езус Хрыстос у кожным чалавеку? Вось вельмі важны адказ. Чым гэта азначае любіць? Як то любіць? Звычайную радасць, не тую, якую мяне могуць забраць, але радасць, якая мае даць мне жыццё вечнае. Радасць, якая паказвае, што я маю, як напісана далей, радасна весяліцеся разам з ім усе, хто плакаў над ім, каб вы насыціліся удосталь ягоным суцяшэннем, каб вы карміліся і перапаўняліся асалодай ягонай славы. Вот так кажа Пан. І далей будзе вынікаць, што нам дае сапраўдная любоў. Але ж таксама, з чаго яна вынікае, бо гэта як бы вяжацца адно да аднаго. Няма існавання любові без гэтага супакою, пра які будзе гаварыць. Вось я скірую да яго спакой, як руку і хвалу народаў. У разважаннях да святого Архангела Михала у малітве за нашу бацькаўшчыну і толькі за народ увесь, у малітве аб супакоі там гучаць такія словы, што супакой — гэта адзін з найдрагацэннейшых дараў, які чалавек атрымоўвае. Але гэты супакой нельзя заменіць нічым. Нічым. Бо сапраўдны супакой вынікае, па-першае, ад майго сумлення, ад чыстасці майго сэрца, ад таго, як я выконваю волю Божую, ад выканання Божых запаведзяў, а таксама ад праслаўлення Пана Бога. Там дакладна такія словы гучаць. І пра гэты супакой гаворыцца, бо ён, если ёсць ён сапраўдны, вядома, што можам розныя рэчы змяніць. Можам і любоў падмануць, але супакой сапраўдны няма нічым не заступіш. Бо гэта найважнейшы дар. І гэты супакой завёў на небе святы Арханёл Міхал, калі адбылася гэта барацьба. І адбылася вялікая барацьба на небе, чытаем у нядзелю в Апокаліпсісе святого Яна, Михаил і яго анёлы выступілі да барацьбы. І выступіў цмок яго анёла, але не перамог. Быў скінуты той. І ад таго моманту настаў сапраўдны супакой. Та з чаго распачынаецца супакой? Як не з барацьбы, а Пана Бога. Як не з барацьбы майго сумлення з запаведзямі Божымі, і як не з барацьбы, а сапраўдную любоў, якая ёсць у другім чалавеку. Гэта Езус Хрыстос слова не надарма гаворыць, калі ты прыйшоў у касцёл і маеш штосьці проці свайго брата, пастаў гэта. Нават як гэта будзе мільён даляраў. А ты не Пан Бог не прыме. Ідзі, паяднайся на пачатак з братам сваім. А тады прыйдзі і можаш скажыць 1 даляра. Будзе найбольшая ахвяра твоего. Бо ты яго будзеш зважыць у падзяку Пану Богу за тое, што атрымаў такую ласку, што мог паяднацца, што, аднака, першы, можа, схіліў свае калені, сагнуў сваю голову да зямлі і прасіў прабачэння. Міхал Арханёл таму перамагае Люцыфера, д'ябла, што схіліў свае калені перад Богам, пахіліў сваю голову перад Панам Богам. І па сённяшні дзень пахіляе, бо з гэтага вынікае яго сіла і моц, не з яго мускулатуры, не з яго мяча, які ён трымае ў руцэ, але дакладна з пакоры, узнання вышэйшасці Бога Стварыцеля. А мы потом шукаем Пана Бога: «Пане Божа, чаго ў мяне так, а не так?» А чым мы сапраўды шукаем Пана Бога? Чым такі шукаем, каб нам Пан Бог быў грушкай і споўніў нашы желания, якія мы маем. Вас будуць карміць і насіць на руках, і на каленях будуць пясціць вас. Як кагосьці суцяшае маці, так я буду суцяшаць вас. А што нас сёння песціць? Што нас трымае на руках? Усе розныя справы, якія ў сучасным свеце ёсць. Яны нас суцяшаюць, песціць трохі. Можа, нават падтрымліваюць наша праца, якую, можа, часамі ставім вышэй, чым Пана Бога, на руках. Гаворым: «Ось што мы тут. Каго суцяшае маці, так я буду суцяшаць вас. Як каго суцяшае маці, так я буду суцяшаць вас, гаворыць Езус Хрыстус, Бог. І атрымаеце суцяшэнне ў Ерузалеме. Убачыце і суцешыцца вашае сэрца, і косці вашы расквітаюць. Як маці суцяшае? Вось пытанне є. Не глядзіць на свае цяжкасці, калі дзіця ёсць невыспанае, устае уночы, калі хварэе, можа не спіць 5 дней, тыдзень, можа больш, але суцяшае дзіця. Чылі суцешыць кагосьці не азначае, што Бог суцешыў. Але проста выканаць гэта з любоўю. Пан Бог гаворыць такі сам спосаб, каб так і вы, как вы паступалі. Просім затым падчас сённяшняй святой Імшы, каб мы нашу любоў, па-першае, развівалі, па-другое, каб была любоў, каб мы шукалі гэтага супакою з Панам Богам, сумленны супакою, супакою з нашымі бліжнімі. І па-трэцяе, калі мы хочам атрымаць гэты супакой у нашых цяжкасцях, каб мы таксама былі як маці, якая, нягледзячы на свае цяжкасці і турботы, кагосьці суцяшалі, а гэтым самым адвярнулі голову ад сваіх цяжкасцяў, а пазірнулі трошкі далей, чым наш нос ёсць на тут на твары нашай. Аминь. Праз заступніцтва святой Тэрэсы, Дзіцятка Езус, Анны і доктара Касцёла, апякункі каталіцкай місіі, скіруем да Пана Бога нашы супольныя малітвы. Молимся за святый костел, каб ён мог усюды абвяшчаць Божае вучэнне і адкрываць людскія сэрцы для вечных каштоўнасцяў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за святого Айца і ўсіх біскупаў, каб свет прыняў іх як людзей, посланых ад Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за місіянераў, якія прапаведуюць Евангелле і Хрыстовы супакой усім народам, каб яны нястомна выконвалі сваю місію. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся аб шматлікіх святарскіх і місійных пакліканнях, каб добрая навіна аб збаўленні абвяшчалася ўсім людзям. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас удзельных з гэтай святейшай ахвяры, каб мы усім сэрцам прынялі Божае Слова і сваім жыццём прапаведавалі Евангелле. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся праз заступніцтва святого Архангела Михайла, усіх інхельців, каб былі выслуханыя добрым міласэрным Богам. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны міласэрны Божа, прымі нашы просьбы, якія ўзносім для Цябе праз заступніцтва святой Тэрэзы і ўчыні, каб, наследуючы яе жыццё, мы дасягнулі паўнаты хрысціянскай дасканаласці праз Хрыста Пана нашага. Аминь. Не бойтеся життя любові, для любові варта жить. Не бойтеся життя любові, для любові варта жить. Не бойтеся життя любові, для той любові варта жить. Не бойтеся життя любові, для той любові варта жить. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Усемагутны Божа, мы праслаўляем цуды Тваёй ласкі, якія якія выявіліся ў жыцці святой Тэрэсы, пакорна Цябе просім, няхай Табе будзе даспадобы наша ахвяра, як былі мілымі і вечнасці цнатлівасць. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Дзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны, вечны Божа, у святых, якія прысвяцілі сябе Хрысту дзеля нябеснага валадарства, мы праслаўляем Твой цудоўны промень. Ты заклікаеш слабага чалавека да першапачатковай святасці і дазваляеш спазнаць дары, якія нам насіў у будучым свеце. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі, усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары красою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і ўзварушэнне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з Папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету і дазволіў убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II, святой Тэрэскай, ад Дзіцятка Езуса і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё Валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Супакой. Дару Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Які добры Пан, пачуйце і глядзіце, які добры Пан, пачуйце і глядзіце, які добры Пан, пачуйце і Паглядзіце на Яго і прасвяціцеся, і твары вашы не спазнаюць сораму. Вось няшчасны паклікаў, і Пан яго выслухаў і ўратаваў яго з усіх ягоных бедаў. Каштуйце і глядзіце, які добры Пан. Каштуйце і глядзіце, які добры Пан. Молімся. Добры Божа, няхай Найсвяцейшы Сакрамант запаліць у нашых сэрцах агонь любові, каб мы, як святая Тэрэза, былі цалкам Табе адданыя і прасілі для ўсіх людзей Тваёй міласэрнасці. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Свяцейшая Хостыя, свяці нас нябесны Пан, прыгожасць Сына Сварожыя, успамачы нас, дай сілу нам, адзін у Тройцы, Бог святы, Табе хвала ва ўсе вякі. Калі закончыцца наш шлях зямны, у Валадарства сваё прымі. Амэн. Пане Езу Хрысце, прысутны сярод нас у Найсвяцейшым Сакраманце. Прыходзім, каб дзякаваць Табе за ўсе атрыманыя ласкі, якія спасылаеш на нас. Хочам Табе дзякаваць за тое, што сёння мы стаім цяпер у гэтую хвіліну тут, у гэтай капліцы. Даў нам сілу і адвагу, каб мы маглі быць вызнаўцамі нашай веры. Просім Цябе таксама і дзякуем Табе за кожнага чалавека, якога паставіў на нашай дарозе, за ўсіх, хто паказваў альбо паказвае нам Цябе, Божа, прысутным у кожным чалавеку. Хочам таксама сваю ўдзячнасць і праслаўленне аддаць за свет духаў прыгожых, якіх Ты стварыў, анёлаў і арханёлаў, якіх Ты неўстанна пасылаеш, каб нам служылі, каб мы маглі змагацца аб сапраўднай веры. За нашых анёлаў-ахоўнікаў, якіх будзем заўтра вспоминать. Просім, каб мы заўжды былі паслухмянымі Твайму голасу. І хочам аб гэтым прасіць праз заступніцтва князя святога Архангела Міхала. Пане і Божа наш, Ты адзіны Адкупіцель чалавецтва. Сёння мы далучаемся да хораў ангельскіх і дзякуем Табе за жыццё благаслаўлёнага Браніслава Маркевіча і тую справу, якую ён аддаў пад апеку святога Арханёла Міхала. Сёння з яго дапамогай мы прагнем адкрыцца, каб прыняць ад Цябе свабоду, якую можам атрымаць праз Тваю муку, смерць і ўваскрасенне. Хоць мы бесперапынна павінны весці бяскроўную барацьбу з сіламі цемры, Ты ў Эўхарыстыі сам прыносіш нам аздараўленне і вызваленне ад моцы злога. Просім Цябе, учыні, каб мы былі здольныя адрачыцца ад злога духа і ўсяго таго, што трымае ў няволі нас, нашых блізкіх і наш народ. Пане Езу, Ты сказаў: «Прыйдзіце да мяне ўсе спрацаваныя, абцяжараныя, я супакою вас». Не здаровым патрэбны лекар, але хворым. Просім Цябе, Тваёй міласэрнасці, просім аб аздараўленні нашых душаў і целаў. Для Цябе, Езу, няма немагчымага. Ты сказаў: «Калі Сын вызваліць вас, будзеце сапраўды вольнымі». Ты прынёс нам новую свабоду ў Духу Святым. Ты ведаеш, што нам баліць, што нас мучае, зневаляе, непакоіць, засмучае. Ты ведаеш нашыя залежнасці і грэшныя звычкі. Пане, Ты ўсё ведаеш. Ты ўзяў на сябе нашыя хваробы і слабасці. Ты валадар міласэрнасці. Узглянь на нас і на тых, каго мы прыносім Табе ў сэрцах сёння падчас гэтага набажэнства. Мы верым у магутнае заступніцтва святога Арханёла Міхала, які асаблівым чынам цяпер знаходзіцца побач з намі ў знаку гэтай фігуры, а які ёсць заўжды перад Табою. Княжа нябесны, маліся за нас у гэтую хвіліну Божай ласкі. Пане Езу, Збавіцель, пашлі свайго Духа Святога ў мінулае і будучыню, да нашых пачуццяў, страхаў, у глыбіні нашых сэрцаў. Вызвалі, аздараві, суцешы, умацуй нас. Пане, той, каго Ты любіш, хварэе, тая, якую Ты любіш, хварэе. Прыйдзі, Пане, верым Табе, давяраем Табе, просім Цябе, выслухай, Пане, просьбы нашых сэрцаў. Аб вызваленні ад духа бязбожнасці, немачы, сумнення і безнадзейнасці праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За людзей, зняволеных духам страху, роспачы, дэпрэсіі і думак пра самазабойства, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За тых, хто знаходзіцца ў залежнасці ад наркотыкаў, алкаголю, лекаў ці тытаню, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За людзей, залежных ад азартных гульняў, парнаграфіі, усялякіх праяваў нячыстасці цела і сэрца, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За людзей, залежных ад тэлебачання, інтэрнэту, камп'ютарных гульняў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За зняволеных духам працагалізму і пазмернай актыўнасці за кошт духоўнага і сямейнага жыцця, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, За Пане. тых, хто залежыць у веру ў забабоны, прымхі, астралогію, магію, яснабачанне, вружбярства і гараскопы, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За зняволеных ненавісцю, помслівасцю, злапамяцтвам, сватамі і бязлітаснасцю, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За тых, хто паддаецца духу хлусні, ашуканства, крывадушнасці і несправядлівасці, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За тых, хто падпарадкаваны духу пыхі, зайздрасці, панаварыстасці, эгаізму і ганарлівасці сэрца, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За зняволеных прагавітасцю грошай і матэрыяльных дабротаў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхала пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. Аб вызваленні людзей, якія падпарадкаваныя духу ляноты, гневу, злосці, неўмеркаванасці ў ежы і піцці, праз заступніцтва святога Арханёла Міхаіла пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За зняволеныя грахамі маўлення, абгаворамі, маклярствам, плёткамі, падманнымі падазрэннямі і асуджэннямі, праз заступніцтва святога Арханёла Міхаіла пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. Аб свабодзе сэрцаў для нашых блізкіх, мужоў, жонак, дзяцей, братоў, сясцёр і ўсіх родных, праз заступніцтва святога Арханёла Міхаіла пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. Аб свабодзе сэрцаў для святароў, усіх кансэкраваных асобаў, якія пасвяцілі сваё жыццё служэнню Богу, праз заступніцтва святога Арханёла Міхаіла пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За нашу парафію, малітоўныя групы і супольнасці, праз заступніцтва святога Арханёла Міхаіла пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. Аб вызваленні ад дзеяння злога духа для тых, хто з'яўляецца ворагам Хрыста, Касцёла, Божага закону і пашырае паганства, праз заступніцтва святога Арханёла Міхаіла пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, За нашых непрыяцеляў, за тых, хто нас пакрыўдзіў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхаіла пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. За ўсіх нас тут прысутных, аб аздараўленні нашых душаў і целаў ад духоўных, псіхічных і фізічных хваробаў, праз заступніцтва святога Арханёла Міхаіла пакорна і даверліва просім. Выслухай нас, Пане. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, голаду, вайны, заразы, барані нас, Божа, ад раптоўнай і неспадзяванай смерці, сцеражы нас, Божа. Мы грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Малітва да святога Арханёла Міхаіла, апекуна для усіх. Святы Арханёле Міхале, князю войскаў ангельскіх, прыйдзі на дапамогу людзям, якім пагражае сіла цемры. Яны ж былі створаныя на падабенства Божае, адкупленыя праз жыццё, смерць і з мёртвых паўстанне Езуса Хрыста, Сына Божага, прызначанага на святыню Божую, каб прабываў у іх Дух Святы. У табе, святы Міхале, Касцёл мае свайго абаронцу і апекуна. Ты вядзеш збаўленых да нябеснага шчасця. Прасі Бога аб супакоі, каб не дазволіў трымаць людзей у няволі і шкодзіць Касцёлу. Няхай беззаганная Панна, Праангел Сонца, Каралева анёлаў, праз цябе скрушыць галаву Антыхрысту і абароніць сваіх зямных дзяцей ад яго варожага ўплыву. Святы Арханёле Міхале, абаронца хвалы Найвышэйшага, занясі нашы просьбы да Бога і выпрасі для нас Яго міласэрнасць. Беражы нас у змаганні супраць спакусы і пастак злога духа, будзь нам абаронаю, князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу снуюць па свеце. Паспрыяй, каб мы праз усю вечнасць былі вернымі Твайму закліку: хто ж, калі не Бог? Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, Няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Таямніцу сакрамэнта Господа нашего всех, Катэхізм старое права, Божа новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе, Богу вечнаму Тройцы, праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад Іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, Ты ў найсвяцейшым сакрамэнце пакінуў нам успамін сваёй мукі, і просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі сябе Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Выйсці з лавы калішніх. Заўсёды.